бачыш гэтыя кадры? Як Да, цябе? вельмі добры дзень быў. Святочны? Нет, гэта ў мяне быў Святочны добры настрой, да. дзень. І куды магчыма паехаць у Беларусі ў рамантычную вандроўку? Ну, на Мальдывы. Арцём, да? Напішыце ў каменты. Але мы паехалі ў гародню. Да, больш прыгожы горад. Часткова больш прыгожае месца. Тым больш, што ў гародні якраз да нашага свята адкрыўся адрэставаны частка адрэставанага старага замку. Ну, замак адноўлены ў стылі Стэфана Баторыя. Не ў Вітаўце, але гэта тоже вельмі цікава. Гэта якраз тое самае месца, якое жаніх хацеў паказаць жонцы сваёй. Да, Сучасны вельмі жадаў паехаць туды з жонкай. А это Гродно. Як бачыце, гэта вельмі прыгожае месца, але адноўленае па-новаму у многіх частках, але тым не менш вельмі цікавае. Тут магчыма убачыць шмат выставачных залаў, комнат гэтага дварца. Мяне, напрыклад, як вы ўбачыце далей, зацікавілі паўсюды печкі, адложаныя ізразцом, вельмі прыгожа. Я нават адразу і не зразумела, што гэта печкі. Я думала нейкае ўпрыгожванне, але потым стала зразумела, што замак вялікі і трэба яго як-небудзь тапіць. Да, мне падабаліся, што ў наш час магчыма рабіць такія прыгожыя ізразцы. Наколькі я зразумеў, гэта беларуская вытворчасць. А мне спадабалась сучаснасць гэтага музея. Так, гэта не толькі не чапаць нічога, гэта наадварот, можна нешта пачапаць. Ну, магчыма, гэта і тэхнічныя часткі, але ўсё ж такі. Інтэрактыўнасць вельмі добрая для Беларусі. Таксама жадаю адзначыць, што ёсць ад рэстаўратараў адноўленая зброя. Ёсць гістарычная, а ёсць адноўленая. Гэта вельмі цікава пабачыць, як гэта выглядала ў той час. Таму што рэстаўратары і рэканструктары вельмі прыкладваюць шмат намаганняў для таго, каб аднавіць гэта ўсё. Мне спадабаецца, як мае кветачкі выглядаюць тут. Да, мне таксама спадабаецца, як моя жонка тут выглядае. Было шмат помнікаў літаратуры. Ну, не шмат, як было ў свой час. Ну, кожны зал быў у чымсьці адметны, так? Там былі ці літаратура, ці зброя. Таксама пра печы. У кожнай комнаце, у кожным зале свая печ. Вельмі цікава, гэта ў адным стылі, але адрозніваюцца адна адной. Экспазіцыю лепш паглядзець не на відэо, а ў самім музеі. Так, мы дамаўляліся з Арцёмам, што шлюбнага відэо не будзе, але ён усё ж такі не сцярпеў і пачаў здымаць гэта ўсё і захацеў гэта ўсё зафіксаваць. У той час было зусім не да таго, бо у галаве было ўсё шлюбнае, і гэта для мяне быў адпачынак. Але я пабачыў, што то не было цікава ў гэтым музеі. Ну, ось ты сказаў, што гэта вельмі добрая інтэрактыўная частка для Беларусі. Мне здаецца, ўсё ж такі слабенькая. Не, магчыма, для Беларусі гэта добра, але сучасныя музеі, яны павінны быць трошкі больш такімі тактыльнымі, такімі тэхналагічнымі. Але ўсё ж такі гэта такі пэўны крок у гэтую частку. Для Беларусі гэта крок. Гэта інтэрактыўнасць на новым узроўні. А гэта лазні. Лазням прысвечана экскурсія, асобная частка, якая займае палову экскурсіі. Так, мне было цікава і карысна гэта ўсё пачытаць пра лазні, пра чысціню ў гэтую эпоху, як змагаліся і з
антисанітары, і вось гэтая частка была дастаткова цікавая і аб'ёмная. Да, і тое, што ў Літве заўжды мыліся, а ў Еўропе гэта не разумелі, гэта тоже цікавы момант. Што вельмі Стэпана любіў. Баторыя, Да, да, да. вельмі любіў гэтую справу, таму асобны такі, комнатка асобная для лазні выдзеленая. І гэта не сельская лазня, гэта лазня княжацкая. Так, а тут ты мяне ташчыш на дах, так? На аглядную пляцоўку. Так, аглядная пляцоўка. Разумееш? Гэта восень, Цудоўна, гэта цудоўна. вельмі прыгожа, і Тоня вельмі добра выглядае ў інтэр'ерах палацу. Артём, дзякуй, ты ўжо гэта казаў. Таксама ёсць часоўня палаца, невялічкія такія экспазіцыі. Цікава, што яны спрабавалі кожную рысу і кожную частку жыцця адлюстраваць у кожным зале. Магчыма, так і было? І лазня, і купель, Так і было па большай пагуляць, часткі. і нешта аружэйнае. Вось кожная зала гэта тое, чым займалі сябе людзі таго часу. Пасля экспазіцыі ёсць сувенірная крама, у якой магчыма набыць творы сучасных мастакоў, ды яшчэ некаторыя рэканструктуіраваныя прадметы, якія маюць адносіны да замку, якія не маюць адносін да замкаў. Мне заўсёды падабаецца, калі крама з сувенірамі гэта не проста нейкія такія штампавыя сувеніры, а нешта цікавае, хендмейд, незвычайнае для майстроў, для гэтай мясцовасці. А апошняя зала для фатаграфій, мабыць, задумывалася. Ага, у тыя часы яны пра фатаграфіі ведалі. Я пра рэканструктараў, што тут зроблена для таго, каб прыгожа фоткацца. Што мы зрабілі? Мне здаецца, гэта проста адлюстраванне вось таго часу, таго шыку. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэо. Дзякуй, што былі з намі ў гэты неверагодна важны для нас момант. Да сустрэчы ў наступных відэо.